Мінск 100 гадоў таму. Вышэйшыя чыноўнікі. Да заможных гараджан належалі службовыя асобы, што знаходзіліся на кіруючых пасадах у адміністрацыйным апараце, вышэйшыя афіцэрскія чыны мінскага гарнізона і вышэйшае духавенства. Усе яны мелі добрае жалаванне ў некалькі тысяч рублёў у год, былі зацікаўлены ў непахіснасці існаваўшага ладу і, як кажуць, верай і праўдай служылі цару. Вышэйшыя чыноўнікі і святары, звычайна прысланыя сюды з унутраных губерняў Расіі, неадступна праводзілі ў краі палітыку пашырэння рускай культуры. Кожны новы губернатар, ці як яго афіцыйна называлі начальнік губерні, пачынаў сваю дзейнасць з праграмнай прамовы, абвяшчаючы ў голас, што разам з яго прызначэннем тут настане залаты век. Але адзінае, дзе царскія стаўленікі няўхільна заставаліся адзінадушна паслядоўнымі, гэта непрымірымая барацьба з рэвалюцыйным і нацыянальным рухам. Губернатар Гацэвіч, напрыклад, вызначыўся тым, што спрабаваў адміністрацыйнымі метадамі выцесніць з гандлю яўрэяў, а з грамадска-культурнага жыцця беларусаў і палякаў і замяніць іх, вядома, рускімі. А таксама тым, што ўдзельнічаў у задушэнні паўстання 1830-31 гадоў. Не меншую рэакцыйнасць прадэманстраваў губернатар Кажэўнікаў, які паказаў сябе верным памагатарам мураўёва-вешальніка ў падаўленні паўстання 1863 года. Ён, у прыватнасці, арганізоўваў паліцэйскія пошукі паэта Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Паслядоўнікам царскіх катаў быў і Курлоў, па чыім загадзе 18 кастрычніка 1905 года на прывакзальнай плошчы ў Мінску салдаты расстралялі мірны мітынг гараджан. Праўда, асобныя мінскія губернатары пакінулі аб сабе і неблагі ўспамін. Так, напрыклад, Сямёнаў надаваў шмат увагі упарадкаванню архіваў мясцовых дзяржаўных устаноў. Пры ім, дарэчы, выдадзены акты мінскай губерні. А губернатар Чырыкаў намагаўся палепшыць санітарны стан паселішча. У той перыяд толькі ў вёсках Міншчыны пачалі працаваць каля 500 лазняў. Князь Трубецкой садзейнічаў выхаду ў свет мінскага лістка і пабудове ў Мінску рускага тэатра. Праўленне графа Мусіна Пушкіна адзначылася тым, што 18 лютага 1905 года навучэнцы і рабочыя Мінска правялі мясцовую дэманстрацыю пад рэвалюцыйным сцягам, зробленым з чырвонай пачэўкі губернатарскага паліто. Справа не абышлася без дапамогі другога Мусіна Пушкіна, сына генерала, непасрэднага ўдзельніка палітычнага выступлення. За развіццём капіталістычных адносін назіралася інтэграцыя адміністрацыйнай улады і ўлады капітала. З дапамогай хабару тутэйшыя грашовыя тузы усяляк імкнуліся падпарадкаваць сабе прадстаўнікоў адміністрацыі, а вышэйшыя чыноўнікі на чале з губернатарам у сваю чаргу не праміналі выпадку пажывіцца за кошт мясцовых прадпрымальнікаў. Адзін з земскіх начальнікаў мінскага павета, выказваючыся наконт Мусіна Пушкіна, падкрэсліў, што той глядзеў на сваю пасаду як на сродак дамагчыся шырокага знаёмства з мясцовымі магнатамі і фінансавымі вараціламі, каб задаволіць сваю ахвоту да пышных вечароў, шыкоўных абедаў, пікнікоў і паляванняў. Віцэ-губернатар Межакоў Каютаў хаўрусаваў з запалкавым фабрыкантам горада Барысава Саламонавым. Разам з сям'ёй летам адпачываў у таго на дачы. Яго сын, дзеля забавы, набіраў з прыгараднай вёскі дымкі падцешных і займаўся з падлеткамі вайсковым строем. Вышэйшы чыноўніцкі эшалон Мінска пераважна складаўся з прадстаўнікоў так званай велікарускай нацыі. Якраз яны з'яўляліся ў горадзе касцяком партыі акцябрыстаў. Яны ж папаўнялі і шэрагі чорнай сотні. Але здараліся і выключэнні. Пракурор мінскага акруговага суда Бібігаў, напрыклад, пасля курлоўскага расстрэлу ездзіў у Петербург скардзіцца міністру юстыцыі на супрацьзаконныя дзеянні мясцовага начальства, за што, дарэчы, страціў пасаду. Паводле звестак мінскага губернатара, у 1906 годзе сярод асоб, якія знаходзіліся на дзяржаўнай службе, радыкальнымі перакананнямі вызначыліся упраўляючы мінскай казённай палаты Ястрэмскі і упраўляючы акцызнага збору Дзяканаў.
Члены гарадской управы на чале з гарадскім галавой складалі муніцыпальную бюракратыю Мінска. Пры абранні на згаданыя пасады яны павінны былі пакінуць ранейшыя заняткі ці службу. Замест гэтага бацькі горада атрымлівалі шчодрае жалаванне. У 1909 годзе гарадскі галава атрымліваў 5000 рублёў у год, а чальцы управы 2400. І галоўнае, гэта была добрая магчымасць запусціць руку ў гарадскую касу. Акрамя Чапскага, пра якога мы распавядзем асобна, заслугоўвае ўвагі і знаходжанне на пасадзе гарадскога галавы Хржанстоўскага. Раней ён служыў прысяжным павераным. Вылучаўся прадпрымальнасцю, спрытам, вялікай актыўнасцю, з'яўляўся членам мінскага таварыства аматараў спорту. У свой час гарадская управа даручыла яму вядзенне судовых спраў у працэсах аб спрэчных землях, захопленых у горада дамаўладальнікамі. Ён абіраўся ў гарадскую думу як прадстаўнік акцыянернага таварыства крухмала-патачнага завода «Сокол», дзе лічыўся членам праўлення. Акрамя таго, Хржанстоўскі дамагаўся, каб тэатральныя афішы друкаваліся на рускай і польскай мовах. Уваходзіў у склад тэатральнай камісіі гарадской думы. Хржанстоўскі, як і Чапскі, у сваёй дзейнасці арыентаваўся пераважна на мясцовую буржуазію каталіцкага веравызнання. У той жа час ён добра разумеў агульнасць эканамічных інтарэсаў усіх прадпрымальнікаў горада, без уліку іх канфесійнай прыналежнасці. Ён дабіўся значнай аблігацыйнай пазыкі для горада, дзякуючы чаму гарадская гаспадарка прыкметна пашырылася і ў перыяд эканамічнага ўздыму 1910-1913 гадоў стала буйнейшай на Беларусі. Не забываў гарадскі глава дбаць і пра ўласны інтарэс. Вайсковыя нарыхтоўкі і розныя спекуляцыі ў час Першай сусветнай вайны дазволілі яму нажыць немалыя грошы. Асаблівым заступніцтвам царскага ўрада на Беларусі карысталася праваслаўнае духавенства, на якое тут здаўна ўскладаліся вялікія спадзяванні ў барацьбе супраць паланізацыі краю. Невыпадкова, калі 22 снежня 1904 года цар наведаў Мінск, адзінай асобай, каму аказалі высокі гонар быць запрошаным у салон-вагон Мікалая II, аказаўся архіепіскап Міхаіл. Што ж уяўляў сабою гэты першасвяшчэннік мінскай епархіі? Ён прыбыў у Мінск у 1899 годзе. У 1905 годзе, з пачаткам рэвалюцыі, узначаліў манархічны лагер. Яго бліжэйшымі памочнікамі і дарадцамі сталі барон Тызенгаузен, дырэктар мінскага аддзялення дзяржаўнага банка Беляеў і выдавец манархічнай газеты «Шміт». У 1907 годзе архіепіскап стварыў у горадзе чарнасоценнае праваслаўнае народнае братства Святога Крыжа. Яму ўдалося не дапусціць перавыбрання на пасаду гарадскога галавы Стэфановіча і паскорыць адстаўку губернатара Ярдэлі, абвінаваціўшы абодвух у прапольскай арыентацыі, хоць іх падтрымка распаўсюджвалася зусім не на палякаў, а на прадстаўнікоў мясцовых дзелавых колаў, у тым ліку выхадцаў з памешчыкаў і шляхты. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым данатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Ваша падтрымка – гэта нашае натхненне і магчымасць ствараць больш якасны кантэнт, прысвечаны Беларусі.